Па сюжэце напярэдадні Новага года Дзед Мароз і Снягурка адпраўляюцца з падарункамі да дзяцей. А вось Баба Яга спазняецца і не паспявае перадаць чараўніку свой мяшок з сюрпрызамі. Няўмека і Снегавік хочуць дапамагчы ёй і адпраўляюцца ў шлях, а вось толькі пастаянна збіваюцца з дарогі. Персонажей будет очень много, очень интересно. И Баба Яга с метлой будет, и много очень зверюшек будет, и обезьянки будут, и котики будут, и пони будут. В общем-то, все, что нравится нашему зрителю и нашим детишкам, все это будет в новогодней сказке. Маленькія гледачы таксама адчулі сябе часткай навагодняй гісторыі. Казачныя персанажы гутарылі з дзецьмі, падыходзілі да іх і прасілі парад. Яркім акцэнтам шоу стаў удзел аркестра, які ствараў жывым гучаннем асаблівую атмасферу. Новогодняя программа всегда готовится еще с осени, что называется, так, потому что здесь идет подбор артистов. Вот, значит, придумывается сюжет, он пишется, сценарий пишется, на художественном совете утверждается. Это целый процесс такой. Вот. Паспець паглядзець праграму «Навагодні Ералаш» можна ў Белдзяржцырку да 12 студзеня.